Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, збираемся сегодня на святой імшы ў чарговую нядзелю. Гэта ўжо трэцяя нядзеля адвенту, трэцяя нядзеля нашага адвентовага чування і чакання нашай падрыхтоўкі да спаткання з надыходзячым збаўцай. Сённяшняя святая імша, у якой мы ўдзельнічаем, будзе акіравана ў інтэнцыі Ксеніі з аказіі з нагоды дня нараджэння яе. Будзем маліцца аб патрэбнай ласкі, моцную веру і святло Духа Святого для яе, каб яна узрастала ў гэтай ласцы і цешылася дарам веры, а добры Бог благословил ёй на далейшее жыццё. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над нами Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молімся. Боже, ти бачиш, з якою вірою народ твой чекає свята народження Пана. Допоможи нам подрихтовать наші серці, каб ми з радостю і схваляванням святкували таємницю нашого збавлення. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім. Паслаў мяне перавязаць раны змучаных сэрцаў, прапаведаваць вызваленне палонным і вязням свабоду, абвяшчаць год ласкі Пана. Узрадуюся ў Пану, узвесяліцца душа моя у Богу маім, бо Ён апрануў мяне ў шаты збаўлення, плашчом справядлівасці ахінуў мяне, як жаніха увянчаў каронай, як нявесту упрыгожыў сваімі каштоўнасцямі. Бо як зямля дае сваю расліннасць, і як сад родзіць пасеянае ў ім, так Пан Бог учыніць, што ўзыдзе справядлівасць і слава перад усімі народамі. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Душа возвеселится у Богу моим. Душа возвеселится у Богу моим.
величає душа моя Пана, і узрадувався дух мою Богу моїм збавці, бо глянув Бог на покору своєї слуги, і тепер благословлять мене будуть усі покоління. Душа звеселится у Богу моим, бо великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения в поколение над тими, хто Його боїться. Душа звеселится у Богу моим. Добром голодных насытил, а богатых нищим отправил, принял своего слугу Израиля, пам'ятаючи про свою милосердность. Душа звеселится у Богу моим. Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалонікійців. Брати, завсёды радуйтеся, неспинно молитеся, за все дякуйте, бо такая односна вас Божия воля у Єсусі Христе. Духа не гасите, пророцтвами не погаджайте. Все промирайте, тримайтеся доброго, устривайтеся от усілякого роду зла. Сам же Бог спокою нехай освятить вас цалком, и увесь дух ваш, и душа, и тело, нехай заховаються беззаганний у присті Пана нашого Єсуса Христа, верный той, хто вас кличе, і Он гэта і здійснить. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастив мяне, облеше добрую новину убогим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан за вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Иоанна. З'явіўся чалавек, пасланы ад Бога, імя яго было Ян. Ён прыйшоў дзеля сведчання, каб сведчыць пра святло, каб усе паверылі праз яго. Не быў ён святлом, але быў пасланы, каб сведчыць пра святло. І вось сведчанне Яна. Калі юдэі паслалі з Єрусаліма святароў і левітаў, каб яны спыталіся ў яго, хто ты, ён абвясціў і не выракся, і вызнаў: «Я не Христос». І спыталіся ў яго: «Дык хто ж ты? Ты Ілля?» І сказаў: «Не». «Ты пророк?» І ён адказаў: «Не». Тады сказалі яму: «Хто ж ты, каб нам адказаць тым, хто паслаў нас? Што гаворыш ты пра самого сябе?» Ён сказаў: «Я голас таго, хто кліча ў пустыні. Раўняйце дарогу Пану, як сказаў пророк Ісая». А пасланцы ж былі з фарысеяў. Яны спыталіся ў яго: «Тады чаму ты хрысціш, калі ты не Христос, не Ілля і не пророк?» Ян сказаў яму адказ: «Я хрышчу вадою, а сярод вас стаіць той, каго вы не ведаеце, той, хто ідзе за мною.
якому я не варты развязаць раменчык на сандалях яго. Было гэта ў Бетаніі за Ярданам, дзе хрысціў Ян. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, протягиваем трываць у часе Адванту, третья неделя, неделя Гаудеты, неделя радости, якая припоминае нам, что сегодняшний, цяперашні час, гэта час таксама радаснага чакання на радасную падзею. Мы працягваем трываць у нашым рэкалекцыйным разважанні і на папярэдніх разважаннях 2 дні мы разважалі пра навяртанне, пробуючы знайсці якісь новыя абшары нашага рэлігійнага жыцця, дзе мы можам навяртацца. Мы казалі пра навяртанне як рэвізію нашай веры у пошуках менавіта і фундаменту, які з'яўляецца істотай гэтага з'яднання з Богам, таго, што з'яўляецца пэўным такім нашым псіхічным станам, даверам, але які становіцца настолькі намацальным у нашым жыцці, што мы гатовы, можам і хочам абпіраць аб яго нашае жыццё. Казалі пра навяртанне як пакору, менавіта пакору як свядомасць сваёй уласнай грэшнасці, сваёй уласнай слабасці, якая дазваляе нам дасведчыць глыбіні і бязмернага абшару Божай міласэрнасці і Божай любові, якую Ён ахвяруе для кожнага з нас. І вось сёння таксама хацеў бы паразмаўляць пра навяртанне, але, можа, так крыху затытулую гэта, дам такі тытул «Навяртанне і спарадкаваныя дзеці». Хто ведае, што такое спарадкаваныя дзеці? Не чулі ніколі такога, не? Чулі, но калі чулі, то кажыце, што гэта? Ну, это калі да споведзі давёў, Ну і камунію прыняўшы, пажаніўшыся. шлюб узялі, правда? Не просто і шлюб узялі. Да. От як шлюб узялі, все, спарадкаваныя, Да. спарадкаваныя. Менавіта так. Насамрэч, так часто людзі кажуць, правда, дзесьці так, ой, проша ксенца, ну дзякуй Богу, дзеці спарадкаваныя. Я першы раз як пачуў, я таксама не ведаў, кажу, прабачце, што значыць спарадкаваныя. Ну, кажу, ну як, все ўжо шлюб узялі, все, парадак. Чаму так на пачатку кажу, менавіта, можа, такім троху з усмешкаю, але менавіта вось гэтае спарадкаванае дзеці, яно дае чалавеку пэўнае якоюсь такое пачуццё, правда, што штосьці адбылося, чалавек дасягнуў пэўнага ўзроўню, узышоў на якуюсьці, правда, вяршыню, тое, да чаго імкнуўся, і на гэтым, дзякуй Богу, ўсё зроблена, правда. Можна далей не перажываць. Вось. І я хацеў бы менавіта паразважаць над нашай верою менавіта ў падобным кантэксце. Мой досвед як святара гаворыць, што вельмі часта адбываецца так, што вось гэта спарадкаванасць, яна адносіцца вось менавіта да нашага стану быцця чалавекам веруючым, да нашай веры. Я прывяду пэўны прыклад. Я памятаю, калі прыехаў у парафію, ну і яшчэ першыя, скажем так, дні, там, тыдні, месяцы, пачынаеш людзей пазнаваць. І я там у якосці когосьці з парафіянаў запытаў, а хто там жыве? Ну, там дом быў. Мне адказваюць, проша ксендза, там людзі надто ж веруючыя. Надто ж веруючыя. Ну, уже, мне ўжо цікава, думаю, якось надто ж веруючыя, але штосьці іх не бачыў ніколі. Ну, і пытаю, так што за... Слухайце, там і дзед быў такі веруючы, і касцёл памагаў будаваць, бацькі то ўвогуле там, бабця то там у ўсіх ружах нараз састаяла, і тут, ну, а яны што? Ну, яны тоже такія добрыя, веруючыя людзі, правда, да касцёла, кажа, не ходзяць, так вось, і так жывуць неяк былі, як астатнім часам, але моцна веруючыя. І я якось думаю,
Як гэта так? Чаму гэта так працуе? Заўважце, яно як у дзіцячай гульні якойсьці, прабачце, але як дзеці гуляюць у гульні, там бывае часто незграемый уровень. Хопана, заскочил, и все, ты не можешь опуститься ниже. И подобным чином отбывается с нашей верой, правда? Ну, ось, порадковали, и все. Человек верующий, принял похрещены, принял первую святую коммунию, бежмованы, зашел, и вот он на этой вершине, и там уже, как кажут, хоть трава не расти, на низ ты уже не опустишься. Тим часом ці гэта так. На працягу 2 дзён мы стараліся выходзіць ад якойсьці цытаты Святого Пісання. А што Святое Пісанне кажа пра гэтую сітуацыю? Як гэта з гэтай верай? Напэўна, з аднаго боку мы разумеем, што святы хрост выціскае на душы чалавека такую пэўную пячатку, якая застаецца да канца жыцця. Але ці так гэта, ці можам мы лічыць, што ўсё ў парадку? Як глядзіць на гэта Біблія? Я прапаную звярнуцца да старога запавету, гэта Эзекіэль, 18 раздзел, з 21 по 26 верш. І вось паслухаем, што гаворыць Святое Пісанне. І беззаконнік, калі адвернецца ад усіх грахоў сваіх, якія рабіў, і будзе трымацца ўсіх пастановаў маіх, і паводзіць законна і праведна, жывы будзе, не памрэ. Усе злачынствы яго, якія ён рабіў, не папомняцца яму. У праўдзе сваёй, якую ён будзе рабіць, ён жывы будзе. І далей. І праведнік, калі адступіцца ад праўды сваёй і будзе паводзіцца няправедна, будзе рабіць усе тыя мерзоты, якія робіць беззаконнік, ці будзе ён жывы. Усе добрыя ўчынкі яго, якія ён рабіў, не папомняцца за беззаконне сваё, якое робіць, і за свае грахі, у якіх грэшны ён памрэ. І бачым, мои дарагія, аказваецца, што гэты прынцып ён дзейнічае і туды, і назад. Толькі туды мы гэта яшчэ якосці заўважаем, правда, мы гаворым пра навяртанне, калі чалавек прыходзіць да Бога, але вось пра гэту адваротную частку не. А тым часам, заўважце, да веры так, але да іншых рэчаў, напрыклад, у нас няма такой упэўненасці. Ну, возьмем, напрыклад, шлюб. Давайте застанемся, правда, на тым, што з'яўляецца цывільным шлюбам. Я не хочу цяпер разважаць пра сакрамэнты, бо гэта можа крыху былі іншыя разважанні, але мне важна прынцыпы паказаць, як гэта дзейнічае. Вот шлюб, правда, двое людзей прыходзяць распісвацца, і яны публічна перад грамадствам дэкларуюць, што, ну, што мы любім адзін аднаго, правда, мы хочам прысвяціць сваё жыццё для другого чалавека, з'яднацца моцна з гэтым другім чалавекам, жыць як адно цэлае, правда, за гэтага другога чалавека перажываць як за сябе і любіць яго як сябе. Все зразумела. Ёсць знак, ёсць дэкларацыя, правда, вось той самы прынцып, некуды ўзышлі, правда, на нейкую вышыню. Аднак мы усе глядзім часам, ну, на свадьбе, ну, каб толькі жылі цяпер, да? І тут у нас появляецца неупэўненасць. Гэта можа не запрацаваць, гэта можа быць іначай. Можа прыйсці такі час, калі яны адзін аднаму скажуць, а все, закончылася. Ужо мяне больш не любяць, альбо я больш не люблю. Вось. Ужо гэта не так, як гэта. І ўжо штосьці змянілася. І ўжо мы не глядзім на гэта, мы пачынаем разважаць, што не, ўжо не якоісьці адзінства, правда, калі не з пункту гледжання, зноў ж такі, касцёльнага мы глядзім. А з верай гэта так не працуе. А вера у нас оказывается заўсёды. Мои дорогие, я сегодня хотел бы вам запропанаваць паглядзець на веру не як на штосьці статычнае, што з'яўляецца ў нашым жыцці і што ёсць, але на веру як на пэўны дынамізм нашага жыцця. Чаму так? Я паспрабую растлумачыць. Можа, трохі дазволю сабе пафіласофстваваць. Ну, люблю гэтую справу, таму што з адукацыі я маю філасофскую адукацыю, і ў семінарыі я выкладаю філасофію, што клерыкі надта моцна не любяць, і ніхто не любіць. Паспрабуем, як гэта будзе выглядаць. Дарагія, мы вельмі часта ў жыцці карыстаемся такімі справамі, як агульныя паняцці. Агульныя паняцці. Не буду ўваходзіць, што гэта, бо гэта досыць складана філасофская. Я прывяду пару прыкладаў.
Все мы ведаем, что такое добро. Правда? Все мы ведаем, что такое справедливость. Все мы ведаем, что такое шчырасць. Але ці бачылі мы калі-небудзь добро, як такое? Чи бачили ми щирість у чистому її віді? Так я запитаю. Чи бачили ми коли-небудь справедливість? Ні. Наш досвід говорить нам об тим, що ми бачимо добрі учинки, справедливі учинки, щире заховання, щире, можна перелічати шмат чого. Подобним чином відбувається з нашою вірою. Ось. З нашою вірою. Коли ми так візьмемо на сам слово, а хто бачив нашу віру в чистому віді, як таку? Ми можемо задати тільки питання, а з чого вона складається? І фактично наша віра складається з наших учинків. Більш того, я б сказав би, вона, як і все наше життя, складається з певних виборів. Щоденних виборів, з дня на день. Чоловік становиться перед якимось вибором. І він вибирає, так або інакше. Наприклад, сьогодні ви всі, і я так само, вибрали, як бути тут сьогодні у костелі. Хоча могли не бути. Бо погода така не надто, там трохи ще капає, десь і слизька трохи, і можна було остатися у хаті. Але ми вибрали. І гэты учинок нашого життя якості свідчить і про нашу віру. Згадзіцеся? Гэта учинок, які учинены у вірі, правда? І гэта учинок, які говорить про те, що тут і цяпер сьогодні ми оказалися людьми віруючими. Завтра мы будем знову щось вибирати. Гэта не буде дотичитися, наприклад, походу у костюл. Це буде дотичитися якихось других, інших справ нашого щоденного життя, які не з'являються релігійними. Але вони будуть, може, мати якісь, скажімо, афарбування якоїсь моральності, або афарбування якоїсь обов'язку, отказності, чого іншого. І ми будемо вибирати. Ми будемо вибирати так ці іначе. І ось менавіта з гэтага буде складатися наша віра. Поэтому я сьогодні хотів би запропонувати вам, як ми поглядели на нашу віру не як на щось статичне, а як на певну динамічну структуру. Як на певну структуру, яка, коли можна так сказати, не есть, а постійно відбувається. І у гэтым адбыванні вона має тое до себе, що вона може постійно зміняться. Бо тое, що есть рух, тое, що есть дзейнасць, тое, що есть шуканнем, тое, што ёсць пэўным змаганнем, адкрываннем, яно можа мець горшы альбо меншы поспех. Яно можа мець такі альбо іншы вынік. Яно можа быць зменным. Яно можа быць залежным ад каждаразовага выбару. І менавіта чымсьці такім з'яўляецца наша вера. І, мои дарагія, і калі гэта залежыць ад выбару, так як мы казалі, як шлюб, правда? Раз задэкларавалі так, але шлюб будзе тады до конца трываць, калі чалавек у гэта будзе укладвацца. Калі чалавек з кожнага выбару свайго жыцця будзе выбіраць так, як павінен выбраць, так, як ён некалі аднойчы паабяцаў. І калі ён будзе гэта старацца рабіць, то гэты шлюб будзе трываць. Калі не, то найчасцей мы ведаем, што яны таксама легко распадаются, як і заключаюцца. Ось. Мои дарагія, падобна з нашай верай. Калі гэта вера будзе нашым заданнем, калі мы ў яе будзем укладацца, калі наш жыццёвы выбар будзе назначаны нашай верай, так, вера будзе трываць. І ведаеце, яно ўсё роўна будзе выглядаць, як бы нам часам хочацца, каб гэта было так. Ось першая ступенька, другая, трэця, і ось там узняліся, і далей жыццё там ось там наверху. Тым часам гэта фактычна будзе выглядаць крыху іначай. Яно будзе ось так. Вот такими умовами. Можа быць і вот так. Тут троху, а ўсё роўна так. Чаму ўсё роўна так? Мои дарагія, гэта крыху ўжо закранае таго, пра што мы казалі учора, таму што жыццё чалавека назначана грэшнасцю і слабасцю. І гэта другі момант, на які хацеў бы звярнуць вашу увагу сёння. Менавіта вось гэтая структура, яна будзе такая пераменная. У нам у жыцці штосьці будзе ўдавацца, штосьці не ўдавацца. Ідэальна ніколі не будзе. Ідэальна святога чалавека хто-небудзь бачыў ходзіць па зямлі? Не ходзіць.
кожны чалавек грэшны. І гэты досвед нашай грэшнасці, тое, што мы карыстаемся рэгулярна са споведзі, мы пастаянна да яе прыходзім. Вось. І вось гэтая структура, яна заўсёды будзе мець той момант падзення, той момант досведу. І на што я хацеў бы звярнуць увагу. Мои дарагія, вельмі важна, каб мы не расчароўваліся ў гэтым. Гэта не трэба ўспрымаць як праблему жыцця, гэта як дадзенасць жыцця. Я ні разу не прапаную цяпер, правда, ігнараваць грэх альбо штосьці такое. Не. Гэта дадзенасць нашага жыцця. Вось. Не трэба ўспрымаць гэта як праблему. Чаму? Таму што заўсёды гэтая дынамічная структура, гэтае развіццё, гэты рух наперад, ён дазваляе нам у кожны іншы момант стаць перад новым выбарам. І паверце, абсалютна неважна, як мы выбралі учора, альбо хвіліну таму назад, можа гэта дзесьці нам нават забалела нам, таму што мы зразумелі, ужо тут цяпер адразу і хочам Бога перапрасіць, але мы цяпер стаім перад новым выбарам. І мы можам выбіраць іначай. Давайте попробуем поглядеть, як это выглядае практычна. Мы цяпер переживаем адвент, правда? Вялікі пост. Ёсць такая справа, да якой у касцёле захочваецца, гэта пастановы. Правда, усе мы іх якісь там выбираем. І я возьму прыкладна. Часам бывае такое. Пастанова, якая гучыць: я кожны дзень буду нешта рабіць альбо нечага не рабіць. Вось. І чалавек пачынае трываць у гэтай пастанове, і потым прыходзіць той адзін дзень, калі ён гэтага нешта, што хацеў рабіць, не зрабіў, альбо таго, што ён не хацеў зрабіць, ўсё ж такі зрабіў. І з'яўляецца пэўнае пачуццё. Усё на смарку, правда? Усё на смарку. Ну, не датрымаў. І наступнае пачуццё якое? Я не буду больш ужо гэтым займацца. Я ж не датрымаў. Вось гэта, мае дарагія, неправда. Гэта неправда. Менавіта тое, пра што я хочу сказаць, сёння, калі мы выбіраем, яно важнае. Нават калі мы учора выбралі дрэнна. Нават калі ў нас штосьці учора не атрымалася. Гэта не значыць, што упаўшы там, мы павінны застацца знізу. Не, мы павінны туды ўзбірацца наверх і старацца быць там. Насколькі гэта ўдасца, насколькі атрымаецца. І яшчэ такая адна, ось буду старэйшым, тады буду верыць, правда? Тады пайду да касцёла, тады, разумееце, у галаве якосці, не знаю, адкуль з'яўляецца пэўны такі аўтаматызм, но вось я прыйду і нешта будзе, нешта само вырашыцца. Паверце, не заўсёды гэта так. Як гэта вот і жарт, правда, ёсць. Не заўсёды мудрасць прыходзіць з гадамі, да? Иногда годы прыходзяць адні, совершенно без мудрасці. Таксама не абавязкова, што прыйдзе якаясьці старасць альбо сталасць, і чалавек захоча быць веруючым. Паверце, я як святар маю неаднаразовы досвед такой сітуацыі, калі цябе родныя і блізкія завуць да паміраючага чалавека з сакраментамі намашчэння, сакраментам споведзі. Ты звяртаешься да гэтага чалавека, ты тлумачыш і гаворыш яму, на што атрымліваеш адказ. І ці зваў сюды? Ідзе сюды. Альбо будзеце спавядацца? Не спавядаўся і не буду. Я не прасіў. І гэта наемнасць. Нам часам так здаецца, што вось, а вось перад абліччам смерці, то на... Не. Мои дарагія, ад таго, як мы выберем, залежыць менавіта ад таго, як мы выбіралі раней. Калі чалавек ўсё ж такі накіраваны туды, каб быць уверх, то найчасцей гэты выбор будзе адпаведны. Калі мы не звяртаем на гэту увагу, то мы можам астацца нанізу. Таму я кажу яшчэ раз, не важна, што адбылося. Важна, што мы маем тую магчымасць, маем той дар часу. Ён вельмі часта гэты дар з'яўляецца, правда, у кантэксце адвенту. Час трывання. Гэта вялікі Божы дар. Мы маем сёння перад сабой выбар, мы маем магчымасць. Гэта вялікі дар, мы можам за яе скарыстаць. Ад нас нешта залежыць. Залежыць ад нашага выбару нашая вера. Тое, што адбылося, дзякаваць Богу. Калі яно адбылося не так, як перапрашаць Бога. Але сёння перад намі стаіць новы выбар. І ад таго, як я выберу, будзе залежаць, насколькі я чалавек веруючы. Насколькі я той чалавек Божы. І гэта будзе залежаць ад каждаразовага выбора.
Тому, мої дорогі, якісь такі думки, менавіта такі абшар пошукаў адвентавых для нашага навяртання, дзе мы можам штосьці зрабіць у сваім жыцці, штосьці змяніць. Якісь такія думкі, правда, увогуле пра навяртанне у мяне, правда, на гэты адвент, якім я прагнуў за гэтай рэкалекцыі з вами падзяліцца, то ўжо бачу, што час паджымае, якімі прагнуў з вами падзяліцца. Жадаю вам, каб гэты адвент для вас быў плённы, жадаю таксама, каб радаснымі былі святы, і каб вы ў сваім жыцці клапаціліся пра вашу веру, каб яна ў вас была заўсёды жывой, каб вы знаходзіліся у пастаянных пошуках Бога, якім Ён нам з'яўляецца ў нашым жыцці, і адкрывалі яго у розных абшарах нашага жыцця. Няхай Бог вам благословляе. Амин. Вызнаем нашу веру. Веру в Бога Отца, Створителя неба і землі, усяго бачного і небачного, і у одиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, светлого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і утіловився від Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, і апостольський костел. Визнаю один хрест для отпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих, і життя вічного у будущем світі. Амин. да Бога, який праз Єзуса Христа, оказывая свету свою милосердностью, снесем наши супольные просьбы. Молимся за святый костел, как он обещал всему свету вечную любовь Бога, объявленную в Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших бископов, как Бог да помогал им во всех хлопотах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто в ближайший час прийме сакрамент хресту, как ставши Божими детьми, и они годно прославляли Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наши семьи, как пановал их Божий спокой и возрастала взаимная любовь. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за женщин, які чекають з'явлення на світ зачаток у їх життя, щоб воно було для їх країницею справдної радості. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на вечері Пана, щоб ми вміли дякувати Богу так само за хвилини випробуванню і терпінню в нашому житті, необхідних для нашого очищення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о інтенції сьогоднішньої святої мши за Ксенію, з нагоди дня народження, а потребної ласки, моцную віру, світло Духа Святого для її. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы учеников. Все люди щиро поверили у Тебе и верно выполнили Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Спів номер 139. Свет покрытый
Спасца наш, мы Тебе чекаем. Возьми обмые мы свои провины, да Тебе скликаем, Спасца наш одиный. Дай нам слезы очищения и спать Твое избавление. Спасца наш, мы Тебе чекаем. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу яхву принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так сам на корысть нам и всему костелу святому. Дозволь нам, Пане, заданим серцем складать Тебе нашу яхвяху, у якой исполняется Евхаристичная таямница, и дай, как я нас здійснила у нас плен Твоего збавления, раз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы ўсюды і заўсёды складалі Табе падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсцё і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Вярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Вярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными
стаять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови, разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які апостолів в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету. Дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечному єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марії, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як збавцу своего единородного Сына. Тому осмеливаемся казаться. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, вины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, как мы безавсёды вольны от граху и захованы от усякого спокою, чекали исполнения счастливой надеи прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно з Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанные на вечеру Его. Аминь. Я не варты, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь,
вось Бог наш прийде і збавить нас. Спев номер 146. Приди, приди, Еммануэль, святої визволі Ізраїль, земних вигнані согнієм, чекає Бога Сина Дьом. Хвала, хвала, Еммануэль, приходить збавить Израиль. Приди, принеса мудрости, позвал же нас от Божести. Благодно всем керуешь ты, безмежный Творца Бог святый. Хвала, хвала, Еммануэль, приходит збавить Израиль. Приди, приди, Адонай, закон сильная верным дай. Завел их уры людства знал, и лишь славы отчувал. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит збавить Израиль. Эсея парастах приди, народ с неволи выведи, страдания пекла с дьявола рук. Ты, Боже, вызволь верных слуг. Хвала, хвала, Эммануэль, приходит збавить Израиль. Бог ключ Давида отчини, с небес брамы вышини, брамы мчини до неба шлях, и зачини пекельный страх. Хвала, хвала, Эммануэль,
Спев номер 338. Молимся, просим Тебя, милостивый Боже, от моцей гэтага небеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад закану і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Похвален Иисус Христос. Навіки вічне. Амин. Дорогі парафіяни, шановні гості, дякуємо за супольну сьогоднішню молитву, за прибирання каплиці, снігу каля каплиці, і за складених дарувань, всяку допомогу, за дарування складання на будову нашого костьола. Дякуємо усім, хто прийняв уділ у адвентовій акції «Стань Святим Миколаєм» і став Святим Миколаєм. Эту акцию организовала молодость нашей парафии, и уже сегодня вечером это наша допомога, это подарунки для детей будут переданы сестрам. А так само мы молились про весь адвент за детей, и еще так само просим, как миновито эти дни адвенту здесь в наших особистых молитвах, те дети были присутны. Нехай добрый Бог узнагородит своим благословением, наполняя сердце потребными ласками. Я більш глибоке переживання Адвенту запрошуємо ще на рарати понеділку до п'ятницю в 6:45. Опошні 5 рарату. Після імшин запрошуємо супольне jutro. Захочемо обратитися про своїх близьких і знайомих хворих, хто не має фізичної можливості приходити у костюм, щоб запросити їх святого сакраментами. Уже до некоторых мы ездили на минулом тижні, хто ще є, так у вас у ближайшие дні это зробити. Розпочалася новина до дитятка Єсуса, так само черговий день сьогодні, зараз перед благословенням разом помолимся. У закрытии есть календарь на новый 24 год, оплатки и сенца на вигилийный стол. И сегодня, так само в нашей парафии, сестра Мария, Назаретанка, молодечна, і, як уже бачили, ідучи в капличку, ще можливість набити свічки, чи речі, такі подарунки може на свято Божого народження, і за всіх вірувань щиро дякуємо, такий спосіб так само можна допомогти сестрам. Католицькі скаути і скаутки, дякуємо їм за те, що і в нашу парафію, так само і в пошні дні, по всій Білорусі, розвозили і передавали з рук у руки, з серця до серця, Бетлеємський огонь супокою в нашій каплиці. Сьогодні скаути, так само наші вовченята, тут разом з нами. Ходячи з каплиці, можна забрати цей огонь додому. Навошта і ці треба тримати до святу.
Не абавязкова і не трэба. Трактуем таксама гэта як нейкую магію, што прынясу агонь і ўсё запануе супакою маім доме. Не, гэта больш той знак, які можа нас запрасіць да чагосьці большага, да чагосьці глыбейшага. Сёння збяромся вакол гэтага знаку на супольную малітву. Аб супакою ў сям'і, сярод родных, на свеце. Можа, гэты агонь будзе гараць сёння на нашым абедзе. І таксама гэты абед трошки інакш, менавіта перажывем. Таму запрашаем гэтыя ахвяраванні, таксама, які можна добравольна скласці, ідуць на падтрымку нашых скаўцкіх дружын. Шчыра за іх дзякуй. Запрашаем долучыцца да прыгатавання нашай каплічкі на святы Божага Нараджэння. Гэта будзе рабіць у пятніцу і суботу, такое асноўнае грунтоўнае прыгатаванне, дэкарацыі, нашай ялінкі, таксама прыбіранне капліцы. Кожнаму знойдзецца нейкае заданне, хто мае час, то, калі ласка, запрашаем паведаміць, скажам, що буде у парфельній групі у Вайбері така сама інформація, а якої годині конкретно будемо тут працювати у п'ятницю і в суботу. Просим наших господинь традиційно допомогти з підрихтовкою вігілійного стола на ту вечеру вігілійну, на яку ми запрошуємо саме святаров, тут некілька з околиць, законних сестрів. Хто б хотів поділитися чимось на цей вігілійний стол, то просим так само об контакт з нами. За це щиро дякую. Наступна неділя, такий цікавий день, бо 4-та неділя Адвенту раніцей на протягу дня, а вечором уже починаємо святкувати Боже народження. Тому хочу звернути вашу увагу, дорогі парафіяни, що з раніці і на протягу дня це ще Адвент. Це ще неділя, 4-та неділя Адвенту. І святая імша буде в нашій каплиці у 9, у 10:30 і у 12. У 13:30 уже не буде. І вечором о 17 годині не буде. Це адвентова неділя, святая імша, в якій ми удзельнічаємо так, як сьогодні. А вечором по можливості приходимо на пастерку. Пастерка імша уночі, вже урочистості Божого народження. Так само, коли будемо виїжджати до наших родних і близьких, то пам'ятаємо, може хтось буде питатися, що недільна імша – це обов'язкова, а вже вечором по можливості йдемо на пастерку. Так само. Пастерка в нашій парафії у 20:00 з уділом менших дітей, у 21:30 і о 23 годині. Тут у нашій капличці. Так само о 23 буде трансляція онлайн для тих, хто хотів би злучитися разом з нами у цій молитві. Реколекції наші закінчуються сьогодні і дякуємо доброму Богу за цей час ласки, дякуємо всім, хто прийняв уділ у реколекціях. Особливо хочемо подякувати, сердечно дякуємо його магніфіценції ксензу Віталію Войтяховському, ректору Міждієцезіальної вищої духовної семінарії у Гродні за проведення парафіальних реколекцій, за послугу конфесіоналі, за святе імше, за супольну молитву в цьому часі. Дарування, які ми збирали під час реколекційних наук, будуть призначені на потреби ксенза реколекціоніста, за те щиро дякую. І ще, будь ласка, дайте слово парафіянам. Шановний ксьондз Віталій, ад ім'я усієї парафії ми дякуємо вам за ці 3 дні реколекції, які ви провели з нами. Дякую вам за час, який ахвяравали для нас, за дар сповіді, яким скористається шмат людей з нашої парафії, за вашу усмішку, за ваше добре слово, за ваш гумор, який був так потрібний в ці дні. Нехай добрий Бог віддячить вам за всі ваші намаганні, нехай обдарить вас усіми потрібними ласками. Нехай ми вельми жадаємо, щоб Святий Дух натхняв вас на нові ідеї, на нові думки, щоб ваші студенти добре вас чули і полюбили ту філософію, якою ви їх учите. Ви, як добрий наставник, як справді наставник, подарували нам трошки своїх ведів, того, чого ви досвідчили самі. Ну, а ми, за свого боку, даруємо вам свою молитву і трошечки таких смачностей, які, може, і недовго, але будуть нагадувати вам про нас. Дякую велике.
Щиро дякую. І сповідь прогучала, коли хтось не поспів ще посповідатися під час реколекції, то так само ще в ці дні, кожен день о 18 годині виставлення на Святейшого Сакраменту і можливість сповіді. Запрошаємо, як всі ми були паспортами, що були духовно підрихтовані до святого Божого народження. Хтось не може вечором, можна після раніці, після іншої можемо посповідати. Тому кай ласка, запрошаємо і заохочуємо до гэтага усім юбілятам, імянінникам, ходячага тижня, так само для Ксюши, яка сьогодні святкує день народження. Складаємо найлепше пожадання, здоров'я, супокою в ваших серцях і ваших сім'ях, так само шматліких Божих ласков. Ще перед тим, як попросимося за Віталія поблагословить нас, то помолимося другий день новенни на дитятка Ісус. О Jezu, w odbłysk Ojca, Twoje обличчя випромінює вічне світло. Ушановую Тебе і признаю, що Ти Син Бога Живого. Ахвярую Тобі, Пане, все моє життя. Ти для мене усе тому прошу, не дозволь мені ніколи віддалитися від Тебе. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лония Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсюди, и навеки вечные. Аминь. О 14 годині відбудеться опадкова зустріча для наших супольностей, мать у молитві, живий ружанець, хор наш, Емфата, апостольська допомоги душам чистовим і так званий жаночий клуб. Ще раз запрошуємо і чекаємо вас о 14 годині у визначеному місці. Просимо об благословенні. Уже так само ще скажу некалькі слов подяки і вам. Дякую за ваше так само свідчення, тому що мені було приємно, цікаво з вами увогуле глядіти, як ви удзельнічаєте, як ви молитеся, як ви Бога прославляєте. І, напевно, це так само мене узбагатило. Я думаю, що це узбагачення, дай Боже, буде взаємне. Тому ще раз велике дякую вам за те, що терпливо слухали. Ну і нехай Бог благословляє. Прийміть це дар Божого благословення на час Адвенту, так само на дальше. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай благословить вас Бог всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святе Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 99. То, яке словом створив небеси, й он свого сина нам дає. То, яке словом створив небеси, й он свого сина нам дає. Величає душа моя
будуть усе покоління. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. Бо великою вчинив мир всемогутний, а ім'я Його святое, і милосердность Його з покоління в покоління, над тими, хто Його боїться. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. Показав му своєї правді серця, скинув могутних з трону і возвисив покорних. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. Добром голодних наситив, а багатих ніщим отправив. Прийняв свого слугу Ізраїля, пам'ятаючи про свою милосердність. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. Як обіцяв майцям нашим, Аврааму і його потомству навіки. Хвала Отцю і Сину і Духу Святому, як була спрадлеку тепер і завсёды, і на віки вічні, як Амен. То, який словом створив небеси, Він свого Сина нам дає. То, який словом створив небеси, Він свого